Калі зачиняться бровари, усе вінні заводи свету, мы спынімся, жыццё будзе. Калі мы кідаем паліць, пальц цыгарет называецца тытунь. Вы зможаце пагаварыць, які Бог на самай справе. Калі вы перастанеце забіваць, вы будзеце весці жывёл сябе як Бога. З любоўю да ўсяго, быццам ты сам стварыў усё вакол сябе. Свет перавернецца, і пойдзеш да багоў, дадому да бацькоў. І вы скажаце ім, што знайшлі лекі ад усіх бед, і будзеш жыць не 100 гадоў, а вечна. І будзе твой рай на зямлі, і ў зямлю, і вы ўбачыце, што вы ўжо на небе. І не калісьці пасля смерці у цудах Бога пашукаць чорта. Мог бы усе тыя людзі, якія пішуць кнігі, але ўсе яны атрымаюць кулю, і няхай жаба іх есць. Калі яны не спыняцца, забіваюць і ядуць жывёлы. Любая, бо яны не жывёлная пані. Гэта прывяло мяне на мой шлях, які пакуль ніхто не прайшоў. Бо я жыў як кракадзе, а я была пчалой. Што яму да гэтага? Хуценне пра каханне у яго шырокім злым роце. Калі мы з ім плылі пад каламутнай вадой, каб вас усіх учаліць, на гэты раз мой з адным жалам усё гэта атрута. Тое, што я збіраў усё жыццё, што страцвенне тыгацят на гадзіну. Але яны думалі пра тое, што вы рады свае рукамі з пустым кіраўнікі. Так хай будзе, там лепш пачне жыць мой пчолы нож, ваш мазгі.